Ля-ля-ля-ля-ля. Привітання, сябри. А видите, чего я ляжу? Не хвалюйтесь. Не захворел. Что вы пытаетесь? Нет, температуру не мерил. Бо мне лениво. Але я відчуваю себе здоровым. Просто мне треба лежать. Однако до канапы дойти лениво. И сегодня я маю полное право на такие поводины. Чому? Я просто мачу, але мне лениво. Добрий вечір, дівчинки і хлопчики. Привітання, Топа. Топа, а чому ти не вітаєшся як слід? У тебе що, зуби болять? А що болить? Нічого? Так, коли у тебе нічого не болить, чому ти тут ляжиш? Уставай, будем колиханку вести, діток веселить. Неа, я нічого сьогодні робити не буду. О, это я ще чому? Ну, тому. Ай, лениво рассказывать. О, на столе компьютер стоит, сама почитай. Ой. Ага, так. Сёння ўсе, хто лічыць канапу сваёй лепшай сяброўкай, а гультайства першакласным спосабам бавіць час адзначаюць, можна сказаць, прафесійнае свята Дзень Абібока. Ну что, зразумела? О, нічога не зразумела. Растлумач. Ну, мне вядома лениво, але я растлумачу. Перед тим, як замовчать на сьогодні. Ой. О, Топочка, як замовчать? Зусім? Ну так, зусім. Я і так шмат чого сьогодні робив, при тим, що сапраўдны Абібок у сваё свято робить не повинен нічога. А я толькі перед колыханкой випадково доведаўся, што сёння маё свято. Ледь не пропустил. О, і што ты плануеш зараз рабіць? Ну, сказал же, до завтра больше ни слова не скажу и ни кроку не зроблю. Нават вочы заплющу и до раницы не расплющу. Леноваться да кленоваться. Сапраўдны я Абібок ці не? Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Привитание, Яночка, привитание, Топочка. Добрый вечер, дядулечка. А чему это Топа не витается и ляжит с закрытыми вачима, мо захворел? Не хвалюйтеся, дядулечка, не захворел. Ён адзначае Дзень Абібока. О, это такое свято цікавае. А што трэба рабіць у гэты дзень? Уся справа ў тым, што нічога рабіць не трэба. Нават нельга нічога рабіць. Ой, вось у чым справа. Тады не будзем перашкаджаць Топу адзначаць свята Абібока. Не будем, дядулечка. А паколькі мы самі не Абібокі, зоймемся звыклымі справамі. Я там блінцоў напёк. Яночка, пойдзем, я цябе пачастую. Ой, з задавальненнем, дядулечка. Я так само блинцы люблю. И мяне почастуйте, дядуля добродей. А як же, дядуля, цябе частаваць будзе, калі табе нельга нават вочы расплюшчыць і з крэсла падымацца нельга? Ой. А на кухню ісці, это ж колькі крокаў трэба зрабіць. Не, Топачка, ляжы, лянуйся. А вы мне сюды блинцы приносите. Дык гэта ж прыйдзецца відэліц у лапках трымаць і жаваць. А гэта для сапраўднага Абібока занадта много рухаў. Так што ты заплюшчы вочки і ляжы, Топачка, лянуйся як слід. Дзень Абібока перастае быць таким прывабным. Ой, а блинцоў вельмі хочацца. Ой, яны так смачна пахнуць. У мяне ажно слінкі пацяклі. Ой. Але спадзяюся, некалькі блинцоў дзядуля мне на заўтра пакіне. Ой, зато ніякія цацкі я сёння збіраць не буду.
И ложек застилать не буду, и зубы чистить. Так что леноваться – это ўсё ж прыемна. О! Ой, якія блінцы смачныя! Дякуй, дзядулечка! На здоровье, моя кветочка. А зараз што будзем рабіць? А давай я табе, Яночка, нешта покажу. Учора я убачыў прыгожую машину, незвычайную, падобную на месяцаход. Вось, я яе намаляваў. Вось, паглядзі. Вось. Ой, якая машинка незвычайная! Сапраўды, як месяцаход. О, и я на такое диво поглядеть хочу. Топа, не расплюшивай вочы и не подымайся. Ты ж святкаванне Дня Абібока сапсуеш. Вось и цудоўна. Все, я перадумал быть Абібоком. Ой, Рады бачыць цябе, Топачка, побач з намі. Ну што, насвяткаваўся? Так, лечу, дастаткова наленаваўся. Без смачных блінцоў застаўся. І навошта гэтае свята придумали? Кому яно ўвогуле патрэбна? На мою думку, гэтае свята даволі жартоўнае. і прыдумалі яго, думаю, дарослыя людзі, якія шмат працавалі, стаміліся, і ім спатрэбіўся дадатковы дзень адпачынку. Напэўна, так і было, Яночка. А яшчэ, Топачка, мне здаецца, ты няправільна зразумеў, як гэты дзень трэба адзначаць. Думаю, што мелася на ўвазе, што можна адкласці на заўтра некалькі няспешных спраў, а не залегчы ў ложак на цэлы дзень. А я думал, ленавацца дык ленавацца. І няправільна думаў. А дзеткі увогуле свята Абібока адзначаць ніколі не павінны, бо кожны новы дзень такі цікавы. Можна паспець і з сябрамі пагуляць, і чамусьці новаму навучыцца. И смачные стравы паспытаць. І цікавыя мульцікі паглядзець. Ой, дзядулечка, сапраўды, калі Топачка не збіраецца больш ленавацца заплюшчанымі вачыма, давайце яму і усім гледачам мультик покажем. З задавальненнем. Куфарак чароўны, калі ласка, пакажы нам цікавую казку. Ну вось, што ж, мае даражэнькія, надышоў час рыхтавацца да адпачынку. Паколькі я больш не Абібок, зараз хутенька побягу чысціць зубкі, мыць тварык і ў ложачак спаць. І вы, сябры, будьце як Топачка, не лянуйцеся, бо заўтра вас чакае цікавы і насычаны летні дзень. А ноччу усім дзеткам самы час адпачываць, каб удзень не ленавацца, а быць бадзёрамі. Ой, мае ж вы разумнікі. Добрай ночы ўсім, даражэнькія. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухают зорки с плюшки, гулі все, казки все, похованные под подушки. Спять и мышки, и стрижи, спять машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи.
нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.